Пастукаўся аднойчы да мяне вандроўнік нейкі страшны і калматы. Вісела поўня над бацькоўскай хатай, і цені прабягалі па сцяне. «Што хочаш ты?» — спытаўся праз акно. Маўчаў вандроўнік, поўня зіхацела, і жудасць моўчкі запаўзла ў цела і чорнай здрадай адлівала ноч. І я тады яму не адчыніў. Дрыжалі рукі, сэрца біла ў горла. Быў потым успамін слязою горкай пры ранішнім святле. І новым дні. Хто быў ён? Ці прыйдзе яшчэ раз? Праходзяць ночы, потым дні мінаюць, а я ізноў з трывогаю чакаю вандроўніка з далёкага двара. І чую рэха, бы пачварны смех. І думка ў галаве збалела і стыне. Не адчыніў я, мой няўмольны грэх. А значыць, мне таксама не адчыняць, не адчыніў я, мой няўмольны грэх. А значыць, мне таксама не адчыняць.